Паважаныя дэпутаты, сёння мы прыступілі да справы, якую можна было назваць першым крокам па выкрыццю радыяцыйнага злачынства, учыненага над беларускім народам. Давайте зададзім сабе пытанне: у чым прычына, што жахлівыя вынікі чарнобыльскай катастрофы на Беларусі засакрэцілі адразу пасля аварыі? У чым прычына і хто ў гэтым вінаваты, што сакрэтнасць пра здароўе людзей у значнай ступені прадаўжае існаваць да сённяшняга дня? Што 6-й год людзі жывуць у заражаных зонах, што, нягледзячы на пастанову Верховного Совета БССР, засяваюцца радыяцыйныя землі, што насельніцтва Беларусі харчуецца радыяцыйна заражанымі прадуктамі. У чым прычына і дзе тут логіка, дзе сэнс? Ва ўсім свеце зараз існуе каля 500 атамных электрычных станцый. Ім валодаюць абмежаванае кола дзяржаў і абмежаванае кола атамных ведомстваў. Кошт кожнай атамнай станцыі у сярэднім $1 мільярд. Гэта не лічачы ўсіх іншых звязаных са станцыяй коштаў. Такім чынам мы бачым, што ў ядзерную энергетыку укладзены сотні мільярдаў даляраў, велізарнейшыя капіталы, якія абслугоўваюць тысячы вучоных і тысячы палітыкаў, якія ахоўваюцца міжнароднай арганізацыяй МАГАТЭ, у якой дамінуюць дзве сусветныя ядзерныя дзяржавы – Злучаныя Штаты Амерыкі і Савецкі Саюз. Трагічныя, жахлівыя вынікі чарнобыльскай катастрофы на Беларусі, калі пра іх даведаецца ўвесь свет, гэта сакрушальны удар па ядзернай энергетыцы ўвогуле, па атамных капіталах, па цэлай сферы абслугоўваючай яе навукі і палітыкі. Катастрофа тыпу чарнобыльскай пры праектаванні станцыі прадугледжвалася толькі як гіпатэтычная. Гэта значыць, як чыста гіпатэтычны варыянт. Практычна такой катастрофы не павінна было здарыцца. Але яна здарылася ў Чарнобылі. Сацыялізм здзелаў казку былью. Такім чынам, існаванне ядзернай энергетыкі увогуле пастаўлена ўпершыню пад сумненне. Вось чаму ўся атамная сістэма ведомстваў ССР, якая напрасткі звязана з партыйна-урадавай структурай і з'яўляецца часткай гэтай партыйна-урадавай структуры Савецкага Саюза, адразу засакрэціла нават сам факт чарнобыльскай катастрофы. А потым і па сённяшні дзень усю дзяржаўна-партыйную палітыку вакол Чарнобыля падпарадкавалі інтарэсам атамных ведомстваў. Гэтым тлумачыцца і антыгуманнае дзеянне манапольнай дзяржаўнай медыцыны, і паводзіны КДБ, і КПСС, і ВПК, міністэрстваў і Саветаў міністраў. Гэтым тлумачыцца і дзеянне МАГАТЭ, і яго хаўрус з партыйна-урадавай машынай ССР, і з савецкім ядзерным лоббі ў асобах каманды акадэміка Ільіна. Гэтым тлумачыцца інтарэс МАГАТЭ да правядзення ўласных даследаванняў у радыяцыйных зонах на Беларусі, каб мець магчымасць самім даць ацэнку становішча ў сваіх інтарэсах, што і робяць зараз ядзерныя лабісты з захаду, сцвярджаючы на ўвесь свет аб бясшкоднасці чарнобыльскай аварыі на нашай зямлі. Беларусь і яе народ перад абліччам Чарнобыля апынуліся сам на сам з магутнай міжнароднай ядзернай карпарацыяй, атамнай мафіяй, у руках у якой дзяржаўная палітыка, улада і сродкі масавай інфармацыі, навуковыя арганізацыі і капіталы. Гэты атамны свет зацікаўлены не толькі у нераспаўсюджанні, схаванні сапраўдных звестак пра Чарнобыль, але і ў кантролі над інфармацыяй, у распаўсюджанні адваротнага, выгаднага для атамных манапалістаў зместу, у кантролі над навуковымі даследаваннямі ў зонах, у фактычным эксперыменце над людзьмі, над нашым народам. У гэтым таксама зацікаўленыя і ваенна-прамысловыя комплексы, перш за ўсё Савецкага Саюза. Бо добра вядома, што ядзерная энергетыка ўзнікла перш за ўсё з патрэбы вытворчасці атамных бомбаў. І вось ужо 6-й год доўжыцца медыка-радыялагічны эксперымент над нашым народам, фактычна над усёй беларускай нацыяй. Дзеля гэтага эксперыменту ствараюцца умовы, спосабы затрымання людзей у зонах, метады дэзінфармацыі і ашуканства. Як жа дзейнічала і дзейнічае гэтая атамная імперія? 27 чэрвеня 1986 года, гэта значыць праз 2 месяцы пасля аварыі, з'яўляецца распараджэнне 3-го галоўнага ўправлення Мінздрава ССР аб засакрэчанні звестак пра аварыю, пра лячэнне і пра ступень радыеактыўнага паражэння персаналу, што ўдзельнічаў у ліквідацыі аварыі.
У 1988 годзе Мінздраў ССР выдаў распараджэнне, згодна якога ўрачам забаранялася звязваць захворвання з радыяцыйным заражэннем мясцовасці ў чарнобыльскіх зонах. У гэты ж час Нацыянальная камісія па радыяцыйнай абароне ССР пры Мінздраве ССР прапанавала сумна вядомую 35-бэрную канцэпцыю, згодна якой прапаноўвалася з 1 студзеня 90-го года практычна зняць усялякія абмежаванні з чарнобыльскіх зонаў. Гэта значыць прызнаць, што радыяцыйнае заражэнне ў гэтых раёнах увогуле не ўяўляе небяспекі для людзей. З вялікімі цяжкасцямі гэтая антыгуманная канцэпцыя была адкінута навуковай грамадскасцю нашай рэспублікі. Што ж адбываецца са здароўем нашых людзей і што адбылося за гады чарнобыльскіх пакутаў, дзякуючы дзяржаўна-партыйнай палітыцы? Вось звесткі, таксама нідзе не апублікаваныя, пра захворванне насельніцтва Веткаўскага раёна Гомельскай вобласці. По параўнанню з 1985 годам захворванні псіхічныя павялічыліся ў 10 разоў. На ўлік па анкалагічных захворванняў стала больш у 2 разы. Смяротнасць увялічылася ў 10 разоў. Сухоты, смяротнасць захворвання павялічыліся ў 10 разоў. Агульная смяротнасць у горадзе павялічылася ў 5 разоў. Нараджальнасць зменшылася ў 2 разы. Інваліднасць рабочых і служачых павялічылася ў 3 разы, калгаснікаў у 11 раз. Прыроджаная паталогія павялічылася ў 10 разоў. Вось наступныя звесткі, таксама не апублікаваныя аб захворванні дзяцей да 14 гадоў Веткаўскага раёна Гомельскай вобласці. Па параўнанню з 1986 годам на 89 год захворванні сардэчна-сасудзістыя павялічыліся ў 5 разоў. Лёгачныя ў 4 разы, кішечного тракту ў 11 раз, скураныя захворванні ў 5 раз, паталогія шчытавіднай залозы ў 3 разы першай ступені, лейкацытны сіндром ў 23 разы. Беларускай рэспубліцы да сённяшняго дня не ўдалося дабіцца кампенсацыі ад Савецкага Саюзу за чарнобыльскую катастрофу. Аднак нават тыя мізэрныя сродкі, якія выдзеленыя Беларусі на двухгадовую праграму неадкладных захадаў па пераадоленні наступстваў аварыі на ЧАЭС 82 мільёны рублёў, размяркоўваецца не на карысць Беларусі. 11 мільёнаў, напрыклад, выдадзена Дзяржгідрамету ССР, таму самаму Дзяржгідрамету на чале з Ізраілем, які шмат зрабіў, каб схаваць ад усіх рэальную небяспеку радыяцыйнага заражэння ў нашай рэспубліцы. 5 мільёнаў перададзена саюзнаму малому прадпрыемству для стварэння аўтаматычнай сістэмы маніторынга. 3,5 мільёны Дзяржкамітэт БССР па праблемах чарнобыльскай катастрофы перадаў на навуковае даследаванне акадэміку Ільіну, стваральніку 35-бэрнай канцэпцыі. У той жа час на развіццё навуковых даследаванняў беларускімі вучонымі не выдзелена фактычна нічога. У 90-м годзе акадэмік Ільін надрукаваў за мяжой лабісцкія вынікі сваіх даследаванняў, згодна якіх на працягу 70 гадоў у радыяцыйна заражаных зонах Беларусі будзе толькі некалькі дзесяткаў дадатковых выпадкаў захворвання на рак са смяртэльным вынікам. Гэтыя дадзеныя акадэміка Ільіна перадрукаваў штогоднік МАГАТЭ. Яны былі даведзены да ўсіх урадаў краін-членаў МАГАТЭ. І гэта ў той час, калі Беларусь праз Арганізацыю Аб'яднаных Нацыяў звяртаецца да ўсяго свету за дапамогай ад чарнобыльскай бяды. Ці разумее кіраўніцтва Дзяржаўнага камітэту БССР па Чарнобылю, што фінансуючы акадэміка Ільіна, яно аплочвае яго працу на карысць атамнай мафіі, аплочвае яго псеўданавуковыя дадзеныя, што абарочваюцца пакутамі для беларускага народа. Дзейнасць Іліна яго каманды зачыняе рэальную дапамогу заходніх краінаў для пацярпелага насельніцтва Беларусі. У канцы мая гэтага года на міжнароднай канферэнцыі ў Вене, дзе падводзіліся вынікі дзейнасці экспертаў МАГАТЭ ў чарнобыльскай зоне, быў зроблены вывад, што рост захворванняў тут не звязаны непасрэдна з уздзеяннем радыяцыі. Гэтая выснова спыніць дапамогу нашай Чарнобыльскай рэспубліцы ад другіх краінаў свету. Дзяржкамітэт БССР па Чарнобылю, маючы ўсе магчымасці, усе перавагі, нічога не зрабіў, каб запабегчы такому выніку канферэнцыі. Фактычна ўся міжнародная чарнобыльская палітыка, якую спрабуе распачаць нашае Міністэрства замежных спраў, пайшла на смарку. Гэта сур'ёзнае палітычнае паражэнне Беларусі на міжнародным узроўні. Вынікі яго будуць вельмі кепскімі. Мы застанёмся без дапамогі, не маючы цяпер нават элементарных лякарстваў ад прастуды.
На мою думку, адказнасць за такое становішча ляжыць перш за ўсё на старшыні Дзяржкамітэта БССР па Чарнобылі спадары Кеніку і яго намесніку спадары Бур'яку, які, як вядома, з'яўляецца адным з самых актыўных прыхільнікаў акадэміка Ільіна на Беларусі. Я мяркую, паважаныя дэпутаты, што трэба заслухаць на гэтай сесіі справаздачы спадароў Кеніка і Бур'яка, міністра аховы здароўя БССР спадара Казакова, аб іх дзейнасці і паставіць пытанне аб вызваленні іх ад займаемых пасадаў. Часта з боку номенклатуры, прашу 30 секунд, я закончу. Часта з боку номенклатуры можна пачуць фальшывыя сентэнцыі, што вось, маўляў, з Чарнобыля, з гора народнага, хтосьці хоча зрабіць палітыку. Чарнобыль, шаноўныя спадары, воляю лёсу з'яўляецца вялікай, жорсткай і нават міжнароднай палітыкай. І вы, шаноўныя кіруючыя партыйныя работнікі, ёй паслядоўна займаецеся, перш за ўсё у сваіх інтарэсах, а не ў інтарэсах народа, які пакутуе за вас, за вашай дзейнасці, за якую рана ці позна прыйдзецца адказаць спаўна. У 1988 годзе, калі Беларускі народны фронт толькі пачынаў тараніць тую подвую сцяну сакрэтнасці, якую пабудавалі вакол чарнобыльскай бяды на Беларусі, мы добра усведамлялі, што замагутная, злобная, цёмная сіла стаіць за гэтай сцяной, і тым не менш сцяна абвалілася. І я ўпэўнены, прыйдзе час, гэтак жа, як і тая сцяна, абваліцца і ўся гэтая подлая антынародная палітыка, і кожны атрымае сваё. Дзякую за ўвагу.